Калі я скажу, што існуюць праблемы, якія зноў і зноў паўтараюцца ў дзесятках краін, якія былі часткай імперыі, вы паверыце? І Беларусь і Украіна таксама праходзяць праз усе гэтыя тыповыя праблемы. Вітаю, мяне завуць Светлана Пятакова, я беларуска-украінская аўтарка і даследчыца. Займаюся посткаланіялізмам, мовай, ідэнтычнасцю, Беларусю і Украінай і тым, як таталітарызм уплыў на наша мысленне. І адразу невялікая просьба, беларускамоўны YouTube практычна не падтрымліваецца алгарытмамі, і відэа я не магу прасуваць праз Google рэкламу, таму што беларуская мова не з'яўляецца падтрымліваемай мовай. Таму, калі вам цікавы такі контент, паставьте, калі ласка, падабайку, падпішыцеся, пакіньце каментар. Дзякую ўсім, хто каментуе, і падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Гэта адзінае, што дапамагае на сённяшні момант. Давайце паглядзім на 10 найбольш тыповых праблем посткаланіяльных краін. Першая праблема – гэта, звычайна, крызіс ідэнтычнасці. Імперія амаль заўсёды пераконвае падпарадкаваны народ, што яго асобная гісторыя, культура і мова другасная або нават непатрэбная. Пасля атрымання незалежнасці людзі пачынаюць нанова адказваць на простае, але вельмі складанае пытанне – хто мы? Другая праблема – гэта мова. Мова былой метраполіі часта працягвае дамінаваць у адукацыі, дзяржаўных установах, бізнесе і ў папулярных медыа. Родная мова можа заставацца сімвалам нацыянальным, але не становіцца мовай паўсядзённага жыцця. Змяніць гэта не так проста, таму што гаворка ўжо ідзе не толькі пра словы, але пра звычкі людзей, пра магчымасці, прэстыж, грошы, будучыню і так далей. Трэцяя праблема – гэта залежнасць ад старога цэнтра. Нават пасля палітычнай незалежнасці захоўваюцца эканамічныя сувязі, энергетычная залежнасць, інфармацыйны ўплыў і палітычны ціск. Імперыі ніколі не сыходзяць цалкам, яны будуюць свой уплыў так, каб паказваць ціск дзесяцігоддзямі пасля. Чацвёртая праблема, вельмі важная для Украіны і Беларусі, гэта перапісванне гісторыі. Каланіяльныя імперыі любяць прадстаўляць сябе галоўнымі героямі гісторыі. У выніку многія падзеі, мясцовыя дзеячы і нацыянальны досвед аказваюцца забытымі або скажонымі. Таму пасля незалежнасці гістарычная памяць таксама патрабуе аднаўлення, і гэта вельмі важна. Пятая праблема – гэта комплекс меншай вартасці. Калі некалькі пакаленняў чуюць, што ўсё лепшае, ўсё самае вялікае прыходзіць з імперскага цэнтра, яны пачынаюць у гэта верыць. Гэта праяўляецца ў стаўленні да сваёй культуры, сваёй мовы і нават да саміх сябе. І у шматлікіх людзей гэта вызывае праблемы з псіхікай, напрыклад. Таму што імперыя буквальна вучыць нас ненавідзець усё наша. Шостая праблема – гэта аўтарытарная спадчына. Многія былыя калоніі атрымліваюць у спадчыну не толькі межы або інфраструктуру былой калоніі, але і палітычную культуру, пабудаваную на вертыкалі ўлады, на страху і паслухмянасці. Гэта не азначае, што аўтарытарызм непазбежны, але яго трэба пераадольваць актыўна. Займацца гэтым. Гэта патрабуе часу. Для мяне, як творцы, сёмая праблема балючая. Гэта культурная залежнасць. Фільмы, кнігі, музыка, адукацыя, стандарты прыгажосці і поспеху працягваюць прыходзіць з былога імперскага цэнтра. Ва ўкраіне слава украінскім творцам. Гэта ўжо не так. Калі вы хочаце поўнасцю жыць ва украінамоўным асяроддзі, гэта ўжо магчыма. З беларускай мовай усё пакуль што не вельмі. Шмат беларусаў успрымаюць сваё як нешта другаснае і толькі паступова пачынаюць адкрываць уласны культурны голас і нават проста звяртаць увагу на беларускую культуру. Восьмая праблема – гэта спрэчкі пра мінулае. Пасля незалежнасці грамадства часта не мае адзінага погляду на сваю гісторыю. Для адных людзей імперскі перыяд застаецца перыядам стабільнасці. Ось бабкі сядзяць і кажуць, які быў танны пламбір. Для іншых людзей гэта перыяд прыгнёту і пекла. І вось зноў мы бачым такі маятнік. Гэта дыскусіі непрымірымых лагераў людзей, які знаходзяцца на розных канцах спектра, і яны не прыпыняюцца дзесяцігоддзямі. Гэта раскол грамадства, якое робіць імперія.
Дзявятая праблема – гэта складанасць дэкаланізацыі менавіта свядомасці. Палітычную незалежнасць можна атрымаць за адзін дзень, але пазбавіцца каланіяльнага мыслення значна цяжэй. Гэта доўгі працэс, які патрабуе адукацыі, адкрытых дыскусій і гатоўнасці сумнявацца ў тым, што яшчэ ўчора здавалася відавочным для чалавека. І 10-я праблема – гэта пошук уласнай будучыні. Пасля імперыі краіне трэба не толькі разабрацца з мінулым, трэба яшчэ адказаць на пытанне, куды мы хочам ісці, якую дзяржаву будуем, да якой цывілізацыі мы прыналежым, якія каштоўнасці хочам пакінуць наступным пакаленням. Гэтыя праблемы не азначаюць, што ўсе пасткаланіяльныя краіны асуджаныя на правал. Наадварот, многія з іх здолелі пабудаваць паспяховыя дэмакратыі, моцнай эканомікі і упэўненую нацыянальную культуру. Але трэба зразумець, што яны спачатку прайшлі праз перыяд вялікіх выклікаў і цяжкасцей. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Чым больш будзе беларускамоўнага змесціва, тым мацней будзе гучаць беларускі голас. Да пабачання ў наступным відэа.